В этом году католики отметят вербное воскресенье 29 марта. Это ключевой праздник, открывающий последнюю неделю перед Пасхой. Он посвящен воспоминанию о торжественном входе Иисуса Христа в Иерусалим, который предшествовал его крестным страданиям и воскресению. Символом этого дня являются ветви вербы. В наших краях она заменила пальмовые ветви, которыми приветствовали Иисуса в Иерусалиме. Верба олицетворяет торжество жизни и надежды, а в народной традиции считалась также защитницей от зла и приносящей в дом благословение. Пальмовая неделя альбо вербная неделя ў нашай традыцыі – гэта такі спецыяльны час, такі літургічны перыяд, калі каталіцкі касцёл паступова заканчвае час Вялікага посту і ўступае ў перыяд вельмі важных разважанняў. Для нас, для католікаў, гэтае свята мае падвойнае значэнне. З аднаго боку, гэта радасць перамогі над смерцю Христом. Христос, які прыходзіць, каб збавіць нас. Але з другога боку, за гэтай радасцю стаіць вялікая цана. Цана мукі, смерці Христа, цана ахвяры свайго жыцця дзеля таго, каб мы жылі. Вось гэтае падвойнае значэнне падчас пальмовай нядзелі мы і святкуем. Усе тыя, хто прыходзіць з гэтымі вербачкамі, каб іх пасвяціць у касцёле, сурадуюцца таму, што Христос наш Збавіцель, што Христос гэта той, хто прыйшоў, каб быць разам з намі.